Калантай фамілія была. І нейка ж своячка ще, ну, ўжо з этой радні у Венцы жыве. На Калантай іх, вот гэта Наташына маці, это іхняя нейка у іхняй радні, яна стоўшыся, яна расказвала, що Калантай іх, ўжо яны да Калантай іх. А тады ж нехта ж выехаў у гэты, з этой радні, дзе Крыся, у Снове, ну, тоже нейка ж там, ўжо выехаўшы, там ужо Крысіна Крыся, сестра, не сестра, тетка Наташина, там общается з імі, з яной Калантаїхай. Это ўжо родня іхняя выехаўшы. Так тады, але іх это, мусіць, пасля вайны тады, можа, разбомбілі после, ці як, я не ведаю. І яны повыезжалі, гэтыя Калантаі. Скотину держали, і ты рудзіўцы ж насілішча млека туды пераганяць. У іх была цэнтрыфуга там, і насілі пераганялі млека. І гэта ўжо святану рабілі, масло прадавалі, а гэта елі ўжо сівое млека. Самы не было чаго есці. І маслёнку ад іх ужо давалі ім, дамоў ужо дарма яны бралі, што яны там рабілі ў іх гэтыя рудзіўцы. Старыя. Нема гэтых старых, што яны хадзілі, някалі от хазяйчыха, там унізе Маша стаяла. І гэта яшчэ і царковы ж, мусіць, гэта старая, тоже хадзіла. І наша, моя свякруха, там ўжо памагалі, рабілі. І гэтак от прыносілі, дзеці кармілі адтуль ад іх. І тут, кажа, скаціну пасля вайны забралі, і хаты ж усе спалілі, і што было ў хатах, усё іх і вывелі за Рудовіча страляць усіх, паставілі ўрад. Тут вёска гарыць, а гэта, яны паставілі, мужчыны паўцякалі неяк у лясы, і хто бы карову, кажа, хваціў, хто ухваціў, то хваціў, а хто не ухваціў, усё згарэла. І вывелі, паставілі тады немец з-за гары адтуль з-пад Язафіна ўжо зваўся ж, выскачыў, адставіць. І вот тады гэтыя сталіся, вот так стой, як выйшлі з хаты, і ўсё, хаты згарэлі ўсе. Сушкевіч, кажа, там нешта на балтоў. І з сябе віну знёў, а гэтых рудзіўцаў спалілі. Гэтых. Толькі лёдзячына хата сталася, і ўнізе Тонечка сядзела. Маленькая хата, нізенька. На перакростку, як Рудовічу, вот пачынаецца гарод. Вот тут хатка была невялічкая, вот осталась, яшчэ ж она жыла тутака. І лёдзячына хата, лабавая, нізкая. І гэта сталася на канцы. А тады вот у тых рудзі, дзе начавалі, дзе як хто. Тут у лёдзячкі вот гэтак, і тады сталі, думаеш, людзей жа сваіх было, мужчын. Сталі будавацца. Вот наша ж хата крыва пастаўлена. Дзе, думаеш, чым было? Гэта ж не было ніякага вымяраць, як цяпер усякае ўсё. А тады ж як, на вока ўсё рабілі. Хата ж наша стаіць таку крыва. Ужо. І туды так і спалілі, а гэта выйшлі ні адзежы, ні манчо, хадзілі, жабравалі. Хто кулі даваў вот накрываць хаты. Хадзілі па вёсках, жабравалі, з нашай вёскі гэтыя старыя. Хадзілі. Позабіралі ўсё. А адзежа якая была, што ў хаце было, ўсё згарэла. Усё. І лыжкі, і міскі, ўсё. Нічога, сталіся, як стой, паставаліся. І тут тады ўжо ў гэтых як паноў, ну паноў ж былі ж ужо ж, мусіць. Хадзілі ўжо да іх у заработкі. А тут у нас это Антось, Броніч, Яська, Адольф, Генюш это малы быў. 4 мужчыны было. І будавалі гэту хату самы.
Тады от уже один в Донецк выехаў, один на Целіну выехаў. А сёстры у Польшчы дзве паехалі. А ўжо Верця і Аліма асталіся тут, у гэтай хаце. Адольф у Прымы пашоў, Яшка ў падсады ў Прымы пашоў. Все разышліся, ўсе сям'я тады ж брахалі, а Адольф ж якраз, што аднаму спалася ўсё, будавалі мы ўсе, аднаму ўсё спалася, а гані ж малы быў, і бацька памёр. І гэты старшы брат, што ў Донецку, пажаніўся з футара, ўзяў жонку сабе. Яна памерла, а дзіця малое, і Генюсь, што ў старынках Галіна была. Міхалінка гадавала іх дваіх. І Гену Старынскую, што выйшла замуж. І Генюсь, яны аднагодкі былі. А Гена памерла, Футарова. А тады ён ужо вот... Ён, мусіць, у Донецку жаніўся. Яна прыязджала, така здаровая, некалі я сюды ўжо сталася, яны прыязджалі да мацеры. З Донецка ўдваіх. Яны выехалі. А Гена на Целіну выехаў, але ён тут така узяў настаўніцу ж узяў. І тады паехаў на Целіну. І тады яна прыязджалі, Ленка малая ў мяне была. Не думаеш нідзе нічого, гэта хата, от я сюды сталася. Ні падлогі, на столь накідалі досак так, яны ўжо ў Гену хату ўлезлі. Войны канец. А тут така накідалі досак, як вяселле было, каб страхі саломы не трэслася. І ўсё, ні стэліка, ні ўсё. Вокна былі ўстаўлены. Вокна то былі ва ўсёй хаце стаўлены вокна. Былі. Тады яна прыехала, Ленка малая. Дома ж ні хата не кончана, нідзе няма нічога. Усё. Далі нашы мне карову і двое парасят. А ў іх нейкія былі двое парасят, яны закалолі на вяселле. Всё, няма нідзе нічого, ні курыцы, нічога няма. Тады яна: ой, ты шыеш, едзьмо на Целіну. Ты там паняй будзеш, там гэтак ужо дорага, вядома ж, там няма гэтых, і кажа, ты будзеш сядзець дома, а там, праўда ж, ён жа не ездзіў, кажа, на дварэ збожжя панасыпаныя, там, ўжо, ну, яны багатыя былі на Целіне. Булесік жа на Целіну паехаў быў. І я хацела ехаць, ну што ж, няма дзе за што руку взяць. Хацела і уцякаць, а ён не захацеў, Генюсь. Я б паехала, Генюсь не захацеў на Целіну. А я хацела ехаць. А Долюшешка як напіўся, што ўсе мы рабілі, яму аднаму спалася. Хата ўжо нам. А Божа. Усяго перанесла. І ты голаду, і ўсяго. Думаеш, нідзе нічого не было. Броніся жаніўся ўжо Гельця. І мама, пайду, мама дасць мне кусочак скваркі, каб... Ды думаю, што, ну што ж, сям'я ж, ужо ж і чужы чалавек. То ж баялася мама ўжо мне на ты, што і даць. Тады рэжа кусочак, і хаця мне бульон які заскварыць. Рэжу бульон, вот скварачку б з'еў бы. Не, нема як. Корову далі. Ён, я тады пасля яму казала, млека скісне, сыроватку, ўсё з'ядзім з картошкай. А тады пасля, як зраблю, і смятаны ўкіну, ужо млека ўкісла, і з картошкай есці. Ён не будзе есці, як ужо наеўся. А як сыроватку еў, кажу, добра было, і смачна было. А цяпер ужо пан зрабіў, я не раз была гутаркам. Ну, я пару год, а тады ўжо пакрыху, а тоже ж шила, приносили, нигде ж не было купить что. Вот Ванді з сестрой, Ленку гуляючи з ёй, принесуть что шить, я зла таким ляляк накручу. Яны гуляють, а я шию. Тут нешта ж нехто заплатить, нешта уже дать за это, что пошию. Яна тады приехала, гэта, вой, едь на Целіну, ты ж будешь паняй там жить. Будешь. Там же ж давали, на якія там хаты, мы ж ерундовые хаты там давали им.
гэтым, што прыязджалі. Але ж цяпер там ужо гэта сама разбудаваліся. А ранейше ж кажу, ён і ў Донецк ездзіў, і ў Польшчу ездзіў, ён усюды радню аб'ехаў. Некалі. Ужо крыху грошай было. І усюды аб'ехаў. Скаціну дзяржоў, і ты касілі, і сушылі, і вазілі. Можа, бабы і кароў памагалі даіць, аж не ведаю. Усё памагалі, рабілі. Там ўжо і пакормяць, ну і дадому дадуць нешта. А можа, што і плацілі крыху, не ведаю. Яны. Дома ўжо всякую хозяйство тоже ж рабілі. Але надта дзе вот і зразу за што дзе што купіць. І тому тады ў паноў яны куплялі, не ведаю. Это вот як гэта даўнейшая, вот это ўжо як Алеська некалі жила, Бекшава. І тут гэта яна ўжо ведаць, вот наша старая. Ягата яны тады, адкуль эту ягата згарэла, ўсё адкуль яны эту як скаціну узялі. Дадому. Так і тамака. Большинство мужчыны больш рабілі, як бабы. Трэба было мужчынскай сілы. Дома і касілі, ці що. І ты і тамака, і на гэтай, ўжо на чортавай той гары тоже больш мужчыны былі. На работу ходили. Это уже улетку, это уже жать, это уже бабы ходили, жали. Еще ж кажа, и жать, как бы это вот стали отдыхнуть. Стоит же пан, глядіть, як яны робять, як яны уже крыху пристояться, так он и подать голос. Стали на загон, по загону, и гони. Тоже здзявоўся. Казалі. Жаць як стануць, і што гэта? Можа, адзін можа скарэй можа жаць, а другі не. І ён кажа, падганьвоў Кацярындань. І цяпер, кажа, яно ж не лічыцца яны, бо гэта вот і шалхоўскія, уже і гэтыя дзве хаты. Яны ж не лічацца рудзеўскія, а Кацярындань. Яны. Жох, яны ж сюды хаты паставілі, ўжо свае ж тайны хаты. Але ўсё нога на поле Кацярындань звалася. І аж у лес цягнула поле. Там вялікі палетак поля быў, декаль што tu, там, ну і цяпер учора мы ехалі з капліцы возіць гной, нешта ж там многа зямлі было. І дом стаяў. Вялікі быў. А як он, ну, вялікі дом быў. Кірпічны. З кірпічу быў дом. І вот у Сулеш тоже ж пан быў. Тоже кирпичный дом был, кирпичный сарай был, але низенький. Вот неколи идем у костел, каля ихних туда праз Сулу. По прямой ходили Рубяжевич у костел. Я вот малая была, ходили. И там уже свинья кормили, может, и что. Низкий вот такой был, але с кирпича. А гэны уже дом был тоже вялікі был у паноў. Дом. А тады вот уже все змянілася. І тоже жены дом, усё там, все знесено. Теперь, кажу, нема там энага дома. Где-то ж у Кацярындані мы стригли овечки. Она, мусить, нам и есть давала, часом уже забылася. У нас же ж там урочыч мало зямлі было, не было дзе пасвіць. А яны ўжо бралі на пашу, ну тады што плацілі нешта. Але тата рабіў у кузні, можа часам ім што рабіў, не ведаю, як гэта было. Я малая, але мама, вот идем разом, будешь держать овец. И волну эту скубли там стригла. А на зиму уже до дому забирали. Ты нам усі там нас кормила, покорми где-то пани. Много там было у іх нейкіх, і дзяцей нейкіх было. Былі дзеці, і гэтыя лишыны, вядома, ну, і можа, крыху і самі што рабілі, забылі, не ведаю, забылася. Можа, яны што памагалі, але тоже наймалі людзей.
повыезжали гэты з Кацярындані. А чортовы гары я не ведаю, дзе яны дзеліся, куды іх вывезлі. Ці яны самі паехалі, ці іх вывезлі, я не ведаю. Ужо ж, я ж кажу, ужо там заросшы ўсё было, як я сюды сталася. Усё ж заросшы было ўжо. Толькі яшчэ ганак быў. Заліты быў, і сходкі. І ўжо тады там, ўжо, як хата стаяла высока, а тады там роў, санажаці былі. Ще некалі, як я сталася, пасля вяселля Гэніш там дзялку ўзяў касіць. І тата яшчэ прыязджаў, памагаў. А тады мяне завялі сушыць. А там, каж, хутарышчы ж былі, сядзелі. Божа, Божа, я разбіла. Тады думаю, да я яшчэ шлягу, крышку поляжу, аддыхну. Заснула, прачнулася. Божа, Божа, думаю, як мне ў Грудзічы папасці? Галера его веда, куды, думаешь, там уже лес быў, кусты паросшы, а там была поляна санажаці. Ой, выйшла. Думаю, халера его ведае, як гэта мне дадому папасці? Вот дура не лажылася. Ён сюды то прывёў мяне, а дадому. Але тады унізе, а хаты ўверсе былі. Бушыла сядзеў, во, марда гэты, там сядзеў, хаты. А у іх дзяцей же ж много гэтых мардовых было. Чую я, дзеці рабуць. Вот я на гару як паднялася, увидела гэта хаты. Я так Грудзічы тады прыйшла. Мужчыны аралі. Тады ж трактароў не было, коням і рабілі ж. Аралі, сеялі. Мужчынам работы было? Мужчынам. Уже бабы после этого, уже их станут жать, картошку копать. Это уже бабы. Больше уже. А так бабам, вот там, можа, не ведаю, можа, крыху што, калі хадзілі рабіць. А цяпер гэта во Настя ўжо, Южыкавы гэтыя. І то, як станеш, і то ён гэта любіць слухаць. І то Настя, вой, ну няўжо некалі было лепей жыць, як цяпер? Это раз это ж мы як былі ў Вандзе, не ведаю, што то было, нейкі даражэнне было, ці што. Яны прыйшлі, і мы з Верці былі. Мы кажам, некалі людзі гаравалі і спакойна былі. І адзін аднаго і любілі, і ўсё, і хадзілі. Не гэтак як цяпер, а цяпер, як забагацелі, то тое там недобра, там тое недобра. Не ведаюць што, ці некалі, кажу, жадны былі паесці, а цяпер выбышкаюць. Яны не вераць, што то некалі так дрэнна было жыць. Але жылі і весела было, і хорошо. Ідуць, пяюць на работу, саброўшыся. І з работы ідуць, пяюць. А цяпер хто запяедзе? П'яны пяе. Яшчэ ж вот на кароўніку вот сядзелі ж тут ужо ж. Ж это яшчэ ж вот як стары кароўнік войдзе стаю. З варапаёў даярка была. Яна мінуты не счекала. Яна і каровы доіць пяе, а вечарам чакаюць, от ужо ж верцеш на кароўніку, мы ж на цялятніку былі ўжо. На дворе зароблено было, выцементовано, луги з млеком стояли, лагуны стояли з млеком. І выйдуть, чакаюць вечарам ужо кароў, калі пяюць, седуць даяркі. А на цяжку і доіць каровы пяе, і дзе пяе, увесь час пела і пела. І недзе пад Койдну выехалі з варапаёў з футара тут така. Векшава сваяч, Алесіна сястра і дачка яе. Ще я сюди ж осталась, ще не тут така былі. О, тут у варапаёх. Тут каш от за фута, за Чехией, за лесом. Там каш футары были. Там. Все повыезжали. Один одному завидуя. Але ж некалі тата і казаў, мы сядзем так вечарам, чытая. Буде читати тата, де буде казати, от, дітки, прийде час, облитають поле дратами, все. Ми кажемо, як це поле облитають дратами? Ну от поглядіться. Тоді, каже, буде світ, увядуть. Не будуть, ще ж лямпи уже ж не було, газниці тільки, лучини.
дралі з хвоі і сушылі, і гэтак палілі у хаце. Ужо газніца тады после ўжо паявіліся лямпы. Ужо лямпы сталі. Так ж не было ні лямпаў, нічога. А тады, кажа, людзі падзяюцца, панаядаюцца, адзін аднаго будуць забіваць. То мужик жонку, то жонка, то дзе сыны бацькоў забіваюць. Ну, бач, нейкі ж нехта в цыбіль гэту выпусціў быў, што якая-то будзе жизнь. А тады, кажа, ўсяго будзе, роскаш будзе людзям. А тады ўсё зністожаць і новы свет паявіцца. Що казаў? Новы свет стане. А гэта ўсе людзі згінуць. А як яно будзе? Ну от яно-то ўсё ж пойдзе па гэтай цыбілі. Дратамы поля, кажам. Як гэта поля дратамы выратаюць? О, неправільна. Паправодзілі гэтай телефоны, ўсё. Вот. Некалі ж не дурны чалавек гэта сцыбілі гэту напісаў кнігу. Што як гэта будзе свет. І што, кажа, ўжо ўсё, а тады нарэшце яшчэ, кажа, прыйдзе час, што, кажа, усё гэта зністожаць. І новы свет паявіцца. Это некалі гэтак звыткаваліся садзі, яшчэ ж от этой Гудзіеўскі ж. Некалі ж пан быў у ціску. Ён ж сядзеў не ў цісках, але Маргоўна, але ж, можа, Ціскаўская зваліўся. Тоже ж бацькі паны былі. І тады ён жа ўсё пасля прыдзядалі мыць расказваў, што ўжо маці расказвала, што у людзей не было чаго не насіць нічога. У мяне гэтулькі адзежы было, я людзям раздавала, аддавала ўсё. А каб я, кажа, дзе павесіла, яна вісела, і мне ж бы цяпер згадзілася, а то цяпер я сама голая хаджу. Гудзіеўскі ўсё расказваў, як маці ўжо яго расказвала. А вот і нашы, як гэта некалі у вайну. І Зрочавіч, у нас ж там на гары пясок, капалі ямы, і ў куфры адзежу складалі. Там у зямлю і засыпалі, і ўсё. І Зрочавіч ж вот тыя і Таніны, і Кульшавы, і Таніны Тарудовічавы. Да у нас выкопывалі ямы і прывозілі адзежу, хавалі у ямах. А тады колькі ж оно, то ж у вайну ўжо вядома ж. Як яны тады ўжо, калі яны як кончылася, тады, можа, даставалі, ці як. Усё. Ведаю, у нас стаяк і печ. І з одного боку заложено кирпичом было, а тут досками заклеено. І тут, помню, малые мы были, и мама Сахарину вымя, этой доски крыху отсуня, там ховала Сахарину, бо ўсё забяруць. А немцы ідуць, у нас увесь быў на футары пераход, і немцы, і яшчэ ж нейкія гэта хадзілі. Адны ідуць, зайдуць вады попіць. Не кажэце, што мы былі. Зараз другія ідуць. Мы нікога не видим, нікога не знаем, будзе мама казаць. Нічога не знаем мы. А вот помню, мы малыя прыгоняць, у некага возьмуць чалёці, свінчо, у нас заколюць, тады маму заставяць падпалівай печ, падпаліць печ, яны в гаршкі вараць мяса, а мы будем тихенько сядзець на печы, не кажемся. И бывае, которые дадуць нам, а которые не дадуць, з'ядуць і забралі ўсё і паехалі далей. А наши што на пороховой бодцы сядзелі, на граніцы якраз, пераход быў гэтых усякіх. Некто тату ж выводзілі і страляць, але тады я забылася, як мама рассказывала. Нейка ж немцы хавалі, мусіць, нашы ў гумне. І насіла мама ўжо вечарам панясе есці дасць. Ну, нейка ж хавалі немцы у гумне. Гумно ж наша далёка было ад хаты, стаяла. І ён тамака ўжо у гумне быў, споў, і хаваўся тамака.
Я не ведаю, можа, дзе пад зямлёй яму выкапалі. Як ён чуе, што ідуць, і то ён хаваўся, забылася як. Тады ж мама, я што забылася, расказвала. Тады ён аднекуль жа ж прысылаў пісьмо нашым. Ужо што ён выжыў. Ці можа, не немца хавалі, ну некага хавалі, забылася. Нашы. Свінчо помню. У лесе выкопана яма, і каменнем і вылажана была. І свінчок там кормілі. Збожжа насыплюць, ужо ўсё гэтым, але ў зямлі скваркі рундовая была. І тут вечарам занясуць, і елачак насадзілі скрозь. І тады яшчэ ў гэту тут такая ўжо там і мама раніцай: «Дзеці, ляцеце па той сцежцы, там сярнеце, што то дзеці лятаюць, серуць сцежка». Яны хадзілі свінчо карміць. А тады у склепе, склеп быў выцэментаваны, у склепе калолі ночы. Гэта свінчо. І якая там скварка была, ўжо ж, кажа, яму есці хватала, але слаба прыбываў. І у кубеля залажылі ў цэбар, і занеслі на полі у крушні, выбралі яму, і каменнем і залажылі, крушня камянёў, і там скварку эту хавалі. Якая тая была скварка. Бо ты на Вялікдзень жа ж некалі, і кузня была ўжо, і ту жалезя стаяў куферак такі. Вот на Вялікдзень спячэ булкі мама, скварку зварыць якую, панясе там схавае. А вот ведаю, тата пойдзе, ужо панясе свянцаць. Мы чакаем, што тата прыйдзе, і мама пойдзе, там крыху урэжа крыху на стол, і зноў схавае, бо прыйдуць, забяруць, што ў цябе і ў хаце ест. І ты жалезя, ведаю, у кузні хавалі ў жалезе было. Булак спячэ, і якая мука, што ўсё хавалі. Ну, конечно, чалавек, пашоў, узяў, прыйшоў. Але вот ці ён у марды броў, ці ён у каго забылася лапатку. Папрасіў лапаткі, і пашоў, яны паглядзелі, куды ён пашоў ужо туды. А ён некалі ў яго служыў, малады. Ён ужо стары быў тады. І пашоў, выкапаў недзе, тады прынёс лапатку, паставіў, і не казаўся ім нічога. І пашоў. Адкуль ён, дзе ён быў, можа, дзе ў Мінску, ці дзе ён быў, яны стары, я не ведаю. Пэўне, можа, ў Мінску яны былі тады ўжо. І тады вот ужо, я ж кажу, братняму сыну, машынку, ён у Дубніку жыў. Я яшчэ помню яго, мы некалі на цялятніку былі ў іх, ён у гародзе нейкую траву пасеяў, мы ездзілі касіць цялятам з Энішем, броні звоўся. І цямную гэнаму ўжо братняму сыну машыну купіў, братні сын. І тады казалі, што выйграў на латарэю. Ён ужо казаў, адкуль ты грошы ўзяў машыну купіць? На латарэю выйграў. Гэны недзе золата яму даў, брат. А тады там, ж хадзілі, ўжо капаліся сопкускія там, а дзе ж як не ведаючы. Копаліся, мо там, думаеш, а може ще дій, і там, але тепер вже кустами заросло, там уже все, я боже, колькі год уже там не было. Вперед уже заросше было. Може, там, у його, там і больше де що було. Вот. А де я не ділися, не ведаю. Уже забылася, де я не ділися. Ну, уже, я сюди сталася, уже там уже все заросше було.